Менскае метро з 3 ліній і 33 станцый добра вядомае не толькі мінчукам, але і большасці беларусаў. Мала хто ведае, што падземка магла выглядаць зусім інакш. Вы на канале «Фактор горада». У гэтым відэа вы даведаецеся пра схемы і праекты станцый, якія так і не сталіся рэалізаванымі. Але перед пачаткам хачу нагадаць, што падпіска падчас прагляду відэа дапамагае развіццю беларускамоўнага Ютубу. Менскае метро, як і іншыя падобныя сістэмы ў рэспубліках Савецкага Саюза, было запраектавана па схеме трохкутніка. 3 лініі з цэнтральнымі перасадкавымі станцыямі. Фактычна трасаванне лініяў, закладзенае яшчэ ў 70-х гадах, будуецца і па сённяшні дзень. Але ўжо тады было зразумела, што метро амінае некалькі буйных раёнаў. Так, напрыклад, без падземнай чыгункі заставаліся б Серебранка і Чыжоўка з больш як сотняй тысяч насельнікаў. Да і раён Ждановіцкага рынку, будучы мікрараён Лебязіны, застаецца па-за кантэкстам метро. Рашэнне праблемы – вілачнае адгалінаванне. Як яны выглядаюць? Часцей такі тып руху сустракаецца ў заходніх метрапалітэнах. На адной лініі ідуць цягнікі ў бок двух напрамкаў. Умоўна, на станцыі Партызанская можна сесть на цягнік да Серабронкса ці абраць маршрут да Магілёўскай. Гэта трохі ускладняе рух, але дае большую гнуткасць у планаванні лініяў. Чырвоная ветка мела ў першых праектах 2 вілкі. Адну ў Фрунзенскім раёне, другую ад Партызанскага праспекту ў бок Чыжоўкі. Але ўжо ў час будаўніцтва другой лініі метрапалітэну ад гэтых планаў адмовіліся. Першапачаткова ў Менску не планавалі станцыю з выхадам на правы бок. Першамайская мела такі самы трохпралётны дызайн, як і іншыя вестыбюлі на другой лініі. Але ў працэсе будаўніцтва выявілася вялікая колькасць праблем, звязаных з блізкасцю да ракі Свіслач. Канструкцыю тэрмінова перапраектавалі, пусціўшы рэйкі па цэнтру станцыі. Цэлы год Першамайская была станцыяй-прывідам, якую праязджалі цягнікі другой лініі. Але ў 91-м годзе яе нарэшце адчынілі. Вось такая гісторыя. Сябры, нагадаю пра унікальную магчымасць не толькі падтрымаць канал, але і наўпрост удзельнічаць у яго развіцці. Усе падрабязнасці на старонцы спонсарства пад гэтым відэа. Давайце разам зробім стабільны праект папулярызацыі ідэй утульнага гораду. У першапачатковых праектах па цэнтры станцыі планавалася абстрактная скульптура, але ўжо ў праекце пабудавалі велічэзны сімвал камунізму. Дарэчы, калі плошчу перайменавалі на Незалежнасці, то нейкі час такую назву мела і станцыя метро, але нехта умешаўся і станцыі вярнулі арыгінальную назву. Магчыма, гэта быў той самы дэпутат, які на сесію Незалежнасці не з'явіўся. Станцыя мае непрыкметны аднасклепенны дызайн, але першыя эскізы гэтага перасадкавага вузла былі набагата цікавейшымі. Напрыклад, тут адзінае скляпенне абыгранае не горш за Інстытут культуры ці парк чэлюскінцаў. Ці гэты дызайн канструкцыі з 3 скляпеннямі быў бы незвычайным для менскага метрапалітэну. На жаль, магчыма, праз меншае фінансаванне праект спрасцілі. Размова пойдзе пра яшчэ не існы метрапалітэн, але гісторыя 4-й лініі моцна паяднана з іншымі ідэямі менскай падземкі. Першае яе трасаванне улічвала скасаванае адгалінаванне другой лініі, таму ветку спраектавалі ад Лебедзінага праз Арлоўку, Сурганава і далей у бок трактарнага заводу, Серабранкі і праз першы ў горадзе мост метро да Чыжоўкі. Лінія прадугледжвала не толькі асноўныя раёны, забытыя метрапалітэнам, але і адвозіла трафік ад перасадкавага трохкутніка, што немалаважна. Але пазней хтосьці падкінуў ідэю зрабіць 4-ю лінію колавай, адрэзаўшы Лебедзіны Серабронксам. Не ведаю, ці трэба тлумачыць, што гэты карга-культ Масквы – кепская ідэя. Нагадаю, што Мінсктранс адмовіўся ствараць аўтобусны маршрут па другім транспартным коле з прычыны нізкага пасажырапатоку. Цяпер там плануюць метрапалітэн, які нават на горадабудаўнічых схемах пазначаны як лінія з крытычна нізкім пасажырапатокам. Спадзяюся, яшчэ ёсць час паўплываць на змены ў планаванні будучага метро.
бо дабудоўваць трэцюю лінію яшчэ мінімум 10 гадоў. Развіццё горада – гэта працэс спрэчак, канфліктаў інтарэсаў і рашэнняў, якія ўплываюць на жыццё цэлых пакаленняў. Абыякавасць да іх прыводзіць да неэфектыўных і шкодных з'яў. Давайце не губляць цікавасці да родных мясцінаў, і гарады, у рэшце рэшт, будуць нашымі. Да новых сустрэч!